3 чэрвеня 1988 году у разгар так званай гарбачоўскай адлігі газета літаратуры і мастацтва надрукавала артыкул «Курапаты. Дарога смерці». Яго аўтарамі былі Яўген Шмыгалёў і Зянон Пазняк. Артыкул стаў сапраўднай інфармацыйнай бомбай. Аўтары расказвалі, як у пачатку 70-х пачулі ад жыхароў прысталічнай вёскі Зялёны Луг пра масавыя расстрэлы пад Менскам. Згодна з успамінамі, расстрэлы адбываліся кожную ноч на працягу больш як 4 гадоў і скончыліся толькі з пачаткам нямецкай акупацыі ў чэрвені 41-га. Ужо праз тыдзень пасля выхаду артыкулу ў Ліме пракуратура БССР завяла крымінальную справу. Яе вынікам сталі маштабныя раскопкі. Падчас следства на тэрыторыі каля 30 гектараў былі знойдзеныя парэшткі больш чым 500 чалавек, а таксама асабістыя рэчы расстраляных і шматлікія гільзы і патроны ад пісталету сістэмы «Наган», якімі ў канцы 30-х гадоў мінулага стагоддзя карысталіся супрацоўнікі НКВД. Супрацоўнікі пракуратуры БССР апыталі жыхароў суседніх вёсак. 55 чалавек далі паказанні, у якіх расказалі пра расстрэлы людзей у Курапатах у перыяд з 1937 па 1941 год. Ужо ў 90-е гады з'явіліся ўспаміны былых супрацоўнікаў НКВД, якія пацвердзілі гэта. Першае следства ў справе аб масавых расстрэлах у Курапатах скончылася ў лістападзе 88 году. Паводле яго ацэнак, ва ўрочышчы ў канцы 30-х, пачатку 40-х было расстраляна не менш як 30 000 чалавек. Гэтую лічбу агучыў генеральны прокурор БССР Георгій Тарнаўскі. На пачатку 90-х гадоў следства некалькі разоў аднаўлялася. Тады ж узнікла версія, што расстрэлы ў Курапатах адбываліся падчас нямецкай акупацыі ў перыяд з 41 па 44 год. Яе некалькі разоў абвяргалі вынікі дадатковых расследаванняў. Апошні раз расследаванне масавых расстрэлаў у Курапатах праводзілася ў канцы 90-х гадоў мінулага стагоддзя. Ім кіраваў старшы памочнік вайсковага пракурора Беларусі Віктор Сомаў. Разбор скончыўся ў 99 годзе і пацвердзіў, што масавыя расстрэлы ў Курапатах арганізавалі супрацоўнікі НКВД у канцы 30-х гадоў. Падчас новага расследавання правялі дадатковыя раскопкі і знайшлі самае буйное на дадзены момант месца масавага пахавання ахвяр – больш за 300 чалавек. Там жа следчыя выявілі рэчавыя доказы, якія дазволілі дакладна высветліць час расстрэлаў, а таксама даведацца імёны і прозвішчы некаторых ахвяр. Тым не менш, цалкам матэрыялы праведзеных у Курапатах расследаванняў і археалагічных раскопак ніколі не публікаваліся. Археолагі, якія праводзілі раскопкі ў Курапатах у сярэдзіне 90-х, бачылі ліст генеральнай пракуратуры ў адміністрацыю кіраўніка краіны. У ім прапаноўвалася матэрыялы следства не абнародаваць і да ведама грамадскасці не даводзіць.